Добрый день, паважаныя сябры. Паслухайце, калі ласка, казку вядомага беларускага пісьменніка Владимира Семёновича Караткевича «Жабкі і чарапах». На беразе маленькага ляснога возера Балотца разгарлаліся, разышліся і наладзілі канцэрт жабы. І тут прыплыла пратокай з такога самага суседняга балотца возера вялікая балотная чарапаха. Напалову вылезла на берег і ўся аж зморшчылася ад асалоды. Надта добра спявалі жабкі. Жабки, жабки, день добрый. А ты что за цуда-юда? Я чарапаха. Бачить такое не бачили, чуть гэтка не чули, значит, не может тебе быть. Да ёж же я. Ах, як же вы добра спяваете. Просто соловьи. Жабки, жабки, примите меня в свой хор. А ты спявать умеешь? Не, я слухать люблю. Дык слухай, здалёк, ці привяди сестру, якая умее. И яна не умею. Мы, чарапахи, не умеем спявать. Голосу нам не дадено. Дык на что ты нам тады? А слухать вас кто будет? Хвалить. Нас и так усе чують і все хвалять. Ну и я тихенько сидела, ты хвалила. Дык ты, може, яшчэ нешта умееш? Плавать умею, нырать. Гэта і мы умеем. А скакать умееш? Не, Нічога ты не умееш, а мы яшчэ нясём ікру. я замест яе яйки несу, вялікія. Фу, яйки. Ну, паспрабуй усё ж заспяваць. І чарапаха зарыпела. Светить месячек с горы на глубокие виры, на щитах у чарапах синее светло горить. Словы нішто сабе, але ж голас бр. Дык як вам словы, а вы б спявали. Словы у нас не горшие, сами придумали. Что варила кума-кума, борщ-борщ, бураки. Добрые словы, але голос у вас лепший. І што гэта за шчыты ў чарапах? А вось тое, что на мне. Гэта карычневае, гэта брыдкае. Ну не, мы вось такія прыгожыя, зялёныя, бліскучыя. Живые все пригожие. А чаму гэта брыда завецца шчытом? Яна твердая. Няўжо? Во, быць не можа. Самая смелая жаба подплыла осторожно и докранулась до панцира лапкой. Вой, яна ж як жалезная. Все ровно вы мне подобаетесь, спеваете пригоже. Мне одной сумно. Але жабы ужо разышліся. Жалезная жаба, а мы мягкие жабки, зялёная, жалезная, гы-гы-гы-гы-гы. Чарапаха пачала крыўдаваць. Кожная жывёла розная, а я корыстная. І мы карысныя, а ў цябе голасу няма, карычневая, жаба ў танку. Пакрыўдзілася бедная чарапаха, нырнула і паплыла ў пратоку, а пасля ў сваю азярынку. А ці добра гэта атрымалася? Тут сабе жабкі весела спяваюць дурныя словы добрымі галасамі, а там чарапаха, што не мае голасу, але ведае добрыя словы, ляжыць сабе пад вадою, пакрыўджаная і адна-аднюсенькая. І нашто, калі ты зялёны мягкі, лает того, хто карычневы і цвёрды? Ты вось ходзіш на дзвюх нагах, а кот на чатырох, ну і няхай сабе. Дрэнна вы зрабілі жабы. А ну марш адразу ж у чарапахі прабачэння прасіць, перапрашаць яе. А ты зараз, маленькі слухач, кладзіся спаць, бо жабы будуць перапрашаць чарапаху аж да раніцы. А раніцай, калі прачнешся, то тата або мама раскажуць табе, даравала чарапаха ці не.